Некаторыя гісторыі не захоўваюцца ў хроніках ці паданнях, некаторыя гісторыі застаюцца часткай крымінальных спраў. Як на гучныя крымінальныя справы рэагавала прававая сістэма Вялікага княства Літоўскага, як працавалі следчыя і ці былі яны ўвогуле. Мяне зовут Наста, гэта палатно, і сёння я раскажу пра 5 крымінальных выпадкаў з гісторыі ВКЛ. Адкуль мы ўзялі гэтыя інцыдэнты? Усе выпадкі былі зафіксаваны ў мінскім гродскім судзе, а затым сабраны ў зборніку акты Віленскай археаграфічнай камісіі. У гродскім судзе разглядалі розныя справы: напады, гвалт, забойствы, падпалы і іншае. Ключавымі фігурантамі працэсу былі стараста ці падстараста, кіраўнік адміністрацыі судовай улады ў павеце, ураднік, давераная службовая асоба пана, якая падае заявы, возны, судовы выканаўца, які складаў акт па справе, і ўжо вядомы для сучаснага чалавека пацярпелыя, абвінавачваныя, сведкі. Катаваў селяніна агнём. У 1582 годзе ў мінскі гродскі суд паскардзіліся на выкраданне і катаванне. Зварот накіравалі падстарасту мінскаму Яну Войні Епімаху, то бок фактычна мясцоваму прадстаўніку дзяржаўнай улады і суддзі першай інстанцыі. Скаргу падаў шляхціч Андрэй Барысавіч з Грэбеня праз яшчэ аднаго чыноўніка. Паводле заявы ў маі 1582 года шляхціч Фёдор Шалуха, ён неаднаразова будзе фігураваць у справаздачах суда па іншых справах, па невядомых прычынах выкраў падданага Андрэя Барысавіча, Шымку Трумпіча. Трумпіча катаваў асабіста Шалуха, у тым ліку паліў агнём. Аднак селянін нічога не сказаў, хаця невядома, што Шалуха спрабаваў высветліць. Па словах заяўніка Андрэя Барысавіча, невядома таксама і тое, ці застаўся ў жывых Трумпіч. Акрамя выкрадання і фізічнага гвалту, заяўнік паскардзіўся і на рабаванне. Высветлілася, што Шалуха забраў у селяніна 3 копы грошай, верхняе адзенне і шапку. Андрэй Барысавіч прасіў ваўрацца, каб той выдаў вознага, судовага выканаўцу, які павінен быў выехаць на месца здарэння і зафіксаваць факты гвалту, апытаць сведак і запусціць судовую працэдуру. Забіў служанку і спрабаваў скрасці яе цела. У тым жа 1582 годзе да таго ж Яны Войны Епімаха паступіла іншая скарга. Яна тычылася забойства маладой жанчыны і няўдалай спробы скрасці яе цела. Зварот падаў Станіслаў Салагуб ад імя свайго брата Мікалая Салагуба. Справа палягала ў тым, што слуга Мікалая Салагуба па прозвішчы Крыжаноўскі смяротна параніў стрэлам служанку Ганну і вянецкага воіта Станіслава Разбіцкага. На гэтым гісторыя не закончылася. Калі Крыжаноўскі даведаўся пра смерць Ганны, то разам з іншымі асобамі прыйшоў у дом і вянецкага воіта, дзе знаходзілася цела забітай, і спрабаваў сілай забраць яго. Мужчыны пачалі выбіваць вароты, а калі гэта не ўдалося, разбурылі плот, уварваліся ў двор і дом. З яшчэ адной скаргі, якая тычылася пагрому ў доме вянецкага воіта, знаходзяцца іншыя падрабязнасці. Падчас пагрому Крыжаноўскі збіў і параніў жонку воіта, а таксама пацярпела іх дачка, а прыёмнага сына увогуле планавалі забіць, што не атрымалася зрабіць. Менавіта падчас першага пагрому і была забітая служанка Ганна, якая пражыла пасля цяжкага ранення 3 дні, але ўсё ж сканала. Пазней судовы возны зафіксаваў, што куля трапіла жанчыне ў жывот, ніжэй пупа, што і стала прычынай смерці. Падчас нападу на дом воіта людзі пілі піва і гарэлку. Усё гэта было маёмасцю воіта, таму лічылася, што была нанесена і маёмасная шкода таксама. Крыжаноўскі прыйшоў да воіта яшчэ раз, і тады адбыўся другі напад. Гэта адбылося ўжо пасля смерці Ганны, і менавіта ў гэты раз ён пачаў руйнаваць плот і дом. Цела забітай служанкі Крыжаноўскі так і не знайшоў, таму ламаў усё навокал. Агульную шкоду ацанілі ў 10 коп грошаў. Збіў селяніна ў карчме, абрабаваў яго, а пасля пагражаў яго гаспадару. У 1582 годзе мінскі гродскі суд атрымаў заяву пра жорсткае збіццё селяніна ў карчме. Скаргу падаў пан Іван Ляўковіч ад імя свайго падданага Ваські Бурака. Згодна з заявай, Васька Бурак знаходзіўся ў карчме ў Сліжыне. Там на яго напаў зямянін, дробны шляхціч Ігнат Хаткевіч. Хаткевіч жорстка збіў Бурака, скраў яго грошы, на іх селянін ішоў купляць вала.
вопратку і шапку, а таксама пояс з венгерскімі нажамі. Праз тыдзень пасля інцыдэнту ў Сліжын прыехаў возны, які аглядзеў Ваську Бурака і узяў яго сведчанне. У Бурака следчы зафіксаваў 4 раны на галаве і 1 колатую рану на целе, якую назваў асабліва небяспечнай. Цікава, што падчас следства, калі возны разам з Ляўковічам вярталіся да яго двара, яны сустрэлі на вуліцы Ігната Хаткевіча. Ляўковіч запытаўся ў Хаткевіча, чаму той збіў Бурака, на што Хаткевіч адказаў: «Не толькі твайго мужика, але і на цябе, стары злодзею, маю жалезную пугу». Гвалтаваў шляхцянку некалькі тыдняў. У 1590 годзе ў суд паскардзіліся на гвалтоўны вываз дзяўчыны і яе згвалтавання. Зварот падаваў пан Пётр Дарагастайскі. Паводле заявы дробная шляхцянка Марыя Скіроўна адправіла дачку Ганну да сваячкі ў Смалявічы. Праз час у дом, дзе знаходзілася Ганна, уварваліся зямянін Ян Няміра і яшчэ некалькі чалавек. Няміра збіваў і гвалтаваў Ганну, вось так апісаў возны дзеянне шляхціча, што непрыстойна і не належыць чалавеку годнаму і цнатліваму. Затым Няміра сілай вывез Ганну, трымаў яе некалькі тыдняў у няволі і працягваў гвалтаваць. Скаргу на дзеянні Няміры падалі не адразу, бо дзяўчына доўгі час знаходзілася ў няволі і не мела магчымасці паведаміць сваякам пра тое, што з ёй адбылося. Справа пачалася толькі пасля таго, як Дарагастайскі вярнуўся з нейкай вандроўкі дадому і яму паведалі пра здарэнне. Таксама Дарагастайскі адзначаў у звароце, што будзе намагацца дамагчыся судовай адказнасці Яны Няміры. Прывязалі селяніна да саняў, трымалі цэлую ноч на марозе. У 1590 годзе ў суд заявілі на жорсткія катаванні селяніна. Скаргу падалі ад шляхціча Станіслава Внучка. Згодна са скаргай селяніна Внучка Мірука Бычкевіча збілі ў вёсцы пад Іванцом пасля кірмаша. Мірук Бычкевіч ехаў з кірмаша ў Івянцы, і гэта была зіма, і позні вечар мужчына быў на падпітку. Ён вырашыў заехаць на ноч у суседнюю вёску, якая належала шляхцічу Васілю Скіпору. Бычкевіч папрасіўся на ноч у дом да селяніна Марціна Вурпля. Аднак замест гасціннасці Вурпля разам са сваім сынам паклікаў іншых сялян, а пасля усе яны сталі збіваць Бычкевіча. На жаль, у заяве, што была пададзеная ў мінскі гродскі суд, не тлумачыцца, чаму сяляне напалі на Бычкевіча. Ніякіх прычын і матываў не падаецца. Бычкевіча звязалі, жорстка збівалі на вуліцы вёскі, а потым завялі на двор да пана Скіпора. Там яго працягнулі збіваць, а потым прывязалі рукі і ногі да саней, выцягнулі сані на дарогу і кінулі там фактычна паміраць. Паводле сведчанняў вознага, Мірук Бычкевіч 7 дзён не прыходзіў у прытомнасць. Толькі праз тыдзень пацярпелы паведаміў, што з ім адбылося. Да таго ж у Бычкевіча скралі ўсё, што ён купляў на кірмашы: ялавічыну, соль і іншае, а таксама дарагую шапку. Возны правёў агляд пацярпелага і пазней адзначыў у справаздачы: «Не ведаю, ці будзе ён жывы». Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам. Далей яшчэ цікавей.